хто такі Пфайфель? Ну вось хто такі Пфайфель? У меня все время крутится в голове Пфайфель, Пфайфель. Кто такі Пфайфель, я, до речі, не ведаю. Я в интернете смотрел, но так и не узнал, что такое Пфайфель. Вернее, кто такі Пфайфель. Там было нечто Пфайфель, Пфайфель. Я пачаў чытаць спачатку там пра нейкую дзяўчыну, дачку нейкага там селяніна. Але ж там, што гэты Пфайфель, я так і не дачытаў і не паняў, там знайшоў гэтае слово Пфайфель. Прочитал там нечто, але так и не зразумел. Там были там немцы некие, ці война, ці что, я так и не понял. Не хапило мне силы, нечто яшчэ, каб даведацца, хто такі Пфайфель. Я вось, до речі, задаю питання, хто такі Пфайфель, але ніхто мені не може адказаць. В інтернеті тільки там, я зараз не пам'ятаю, який там пісьменник був. Вось тільки там у яго у нейкім расказі, я вже не помню, там не люди на болоті, а нешта там яшчэ такое. Ой, зараз не разумею я такі Пфайфель. Мабыць, гэта ефрейтор, ці нешта яшчэ такое, ці проста нейкі такі дурны нейкі, ці што. Не ведаю. Вось хто мне можа адказаць, хто такі Пфайфель, я буду вельмі ўдзячны.